Беларусь – гэта не проста тэрыторыя, гэта душа народа. Мы, беларусы, шануем сваю зямлю, нашу культуру, нашу мову. Сёння мы хочам пагаварыць пра тое, як важна захоўваць чысціню слова. Дарагія дзеці, кожнае слово можа быць як цудоўным букетам, так і непрыемным сметнікам. Мы павінны абараніць нашу мову ад сквернословия. Это навчаюцца ў карчме. Вы ведаеце, у беларускай літаратуры так шмат прыгожых слоў, чаму б нам не выкарыстоўваць іх у паўсядзённым жыцці? Так, давайте асвяжаць беларускую мову, выкарыстоўваць дзякуй, калі ласка, замест грубых слоў. Наша тэрыторыя – гэта не толькі зямля, але і нашы словы. Захаваем іх чыстымі, каб будучыя пакаленні маглі ганарыцца сваёй мовай і культурай.